У лабаратории будут проходить экспериментальные занятки для студентов специальности теплогазозабеспячэння, вентиляция и ахова паветраного бассейна, а таксама специальностей с квалификацией инженер-будаўнік. Для нас з'яўляецца вельмі важным сфера адукацыі, у дадзеным выпадку адукацыя ў Беларусі і падтрымка навучэнцаў і студэнтаў пры дапамозе тэхнічнага абсталявання, якое накіравана на гідраўлічныя сістэмы, сістэмы ацяплення і сістэмы холадазабеспячэння. Мы ўпэўненыя ў тым, што ёсць такая неабходнасць. Гаворка не толькі пра беларускую ВНУ, але таксама і пра іншыя ВНУ за мяжой. Студэнты маюць патрэбу ў практычным вопыце, яны маюць патрэбу ў інфармацыі аб апошніх тэхналогіях. Супрацоўніцтва пачалося ў мінулым годзе, калі прадстаўнікі тэхнічнага універсітэта на адным семінару пазнаёміліся з кіраўніцтвам ГЕРЦ, пасля чаго аўстрыйская кампанія і выказала жаданне дапамагчы ў навучанні будучых інжынераў з Брэста. Кафедра цеплогазозабеспячэння і вентыляцыі з радасцю прыняла каштоўны падарунак. У новай лабараторыі студэнты будуць вывучаць прынцыпы і асаблівасці сучасных аўтаматызаваных сістэм вадзянога ацяплення. Наша кафедра очень молодая. С самого начала открытия мы создавали современные лаборатории. Сейчас у нас 4 лаборатории. Мы постоянно обновляем свои лаборатории. Поэтому возникло сотрудничество с компанией ГЕРЦ. Все это оборудование передано нам по договору спонсорской помощи. Все безвозмездно. Наличие такой лаборатории открывает возможности студентам специальности водоснабжения, водоотведения, охрана водного ресурсов, попрактиковаться в цикле лабораторных работ. И уже придя в практической деятельности на «ты» быть с такими технологиями, которые они здесь уже ощутили в стенах университета. Адкрыццё лабараторыі – гэта толькі першы крок у супрацоўніцтве Брэсцкага універсітэта і аўстрыйскай кампаніі. У далейшых планах выкарыстанне камп'ютарных праграм ГЕРЦ на практычных занятках па праектаванні сістэм ацяплення. Уладзіслаў Шарэйка, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».